Нягледзячы на мае заявы пра тое, што наш канал замарожваецца ці спыняе сваю дзейнасць, што ўжо даўно няма ніякае фінансавання, і ведаеце, у прынцыпе яго і не было, і мы записываемся вось у такіх антуражах, мы все-таки будзем працягваць. Таму што наперадзе цікавае, і як бы гэта банальна не гучала, вырашальныя часы. Куды больш пераломныя часы для Беларусі, чым 20-й год з пратэстамі, чым 22-й год з нападам на Украіну з тэрыторыі Беларусі. Самае цікавае наперадзе. Я магу вам сказаць, чаго не будзе ў Беларусі. Не будзе стабільнасці датычна вось так званага міру. Так? Калі адной рукой забяспечваецца пуцінская арда, ну, в Беларусі нічога не выбухае. Не будзе стабільнасці эканомікі, не будзе стабільнасці лукашэнкаўскага рэжыму. Все будзе вырашацца падчас перамоваў Трампа і Пуціна пра перападзел свету. Так гэта назовем. І ў гэтым відэа пагутарым, а што можа здарыцца ў Беларусі. Таксама на нашым канале адкрылася магчымасць вось спонсарства канала «Пара» праз YouTube. Таксама запусцілі мы пляцоўку для збору донатаў. Ну, наш канал незалежны, беларусацэнтрычны. Калі вы зацікаўленыя, каб гэты канал развіваўся, каб не былі вось гэтыя убогія дэкарацыі, калі так можна назваць, а з'явіліся прыстойныя, новыя жанры, новыя маладыя журналісты, это все залежыць ад вас. Канешне, рабіць донаты з Беларусі небяспечна, глядач у нас унутры Беларусі. Мы спадзяёмся на пасіянарных людзей, якія зацікаўленыя ў беларусацэнтрычных медыа і могуць рабіць гэтыя донаты з краін захаду, напрыклад. Мы запрашаем вас да супрацы. На што прапановую звярнуць увагу? Чакалася, што пасля правядзення спецаперацыі выбары, калі Лукашенко выстаіць, ён выстаяў, нічога не здарылася, будзе пацяпленне рэпрэсіўнага клімату для таго, каб у нейкай форме аднавіць адносіны з захадам. Міністр замежных справаў Рыжынкоў скардзіцца, што наша эканоміка, экспарт перасягнуў 70% у Расею. Кепская ситуация. А нам бы хацелася, ён расейцам кажа, каб траціна шла у краіны калектыўнага захаду, траціна ў краіны дальняй дугі і траціна ў Расею. І вам бы нас там не трэба было карміць, інвеставаць, хоць яны ўжо не інвестуюць, расейцы, ў Беларусь. Выжывайце там як-небудзь самыя, у нас вайна, нам ёсць у што інвеставаць. Вось для чаго патрэбна падвязацца з захадам, мець нейкую магчымасць для манеўраў. Другое, адбываецца паўзучая анексія. Слухайце, уніфікавалі заканадаўства, нават падатковае. Ужо дайшло да таго, што беларусы, якія знаходзяцца ў Расіі, могуць там на мясцовых выбарах галасаваць, а расейцы ўжо могуць галасаваць у Беларусі на мясцовых выбарах. Пагадненне вайсковае ў межах саюзнай дзяржавы, калі Пуцін прылятаў у Менск апошні раз, ядравы парасончык над Беларуссю, там, не дай Бог будзеце Беларусь атакаваць, маем права біць ядравай зброяй. Вы ведаеце, што ў межах гэтага пагаднення прапісанае стварэнне новых вайсковых базаў расійскіх на тэрыторыі Беларусі, і цягам 10 год няма ніякіх магчымасцяў гэтыя базы вывесці. Ну што гэта, як не паўзучая анексія, якая скончыцца тым, што застанецца толькі лукашэнкаўскі сцяг памяняць на трыкалор, ну і пэўныя там персоны у цэнтрах прыняцця рашэнняў змяніць. Лукашэнкаўскія эліты ўсё гэта разумеюць. Это скончыцца кепска для іх, яны будуць за бортам, калі іх увогуле не знішчаць. Лукашэнкаўскі бізнес будзе за бортам. Паўнавартасная анексія. Сігналы шлюцца на захад, групы палітвязняў выпускалі, але ўсё адно нармальна рэалізаваць вось гэты намер рэжым з нейкіх прычынаў мне незразумелых не можа. Нешта робіцца. Выпусцілі Паліну Шарэнду-Панасюк, там ужо у пэўны раз не працягнулі ёй тэрмін, дзякуй Богу, выпусцілі. Грамадзянку ЗША выпусцілі ў дзень выбараў. Ну, слухайце, разам з тым набіраюць новых палітвязняў, все это трапляе ў медыа, там суды, кашмарныя прысуды, і ўся гэта праца па пасыланню сігналаў атрымліваецца, што яна марная. І даруйце, калі ласка, гэта ўсё выглядае як страта кіравальнасці ў рэжыме. Яны не могуць свае ж намеры давесці да нейкага лагічнага завяршэння. Не могуць нават выпусціць журналістаў радыё «Свабодай», так? Вось это быў бы сігнал амерыканцам. Не двухсэнсоўны.
Нічога гэтага з нейкіх прычынаў не робіцца. Лукашенко нервуецца, ён не выдохнуў пасля выбараў, паглядзіце на відэа. Пастаянныя нарады, ператрахіванне кадраў, паказваюць старыя кадры Вакульчыка, экс-кіраўніка КДБ і экс-сакратара Рады бяспекі. То бок яны шукаюць нейкія варыянты, каб нешта вырашыць, і нічога вырашыць у іх не атрымліваецца. І з чым звязаныя гэтыя нервы Лукашэнкі і ўвогуле рэжыма Лукашэнкі? А з тым, што самая важная падзея, якая наперадзе ўжо не за гарамі, гэта перамовы Трампа і Пуціна. У межах праграмы «Прасвет» на Белсаце я пагутарыў з эстонскім аналітыкам Арне Віедла, аналітык, палітык, адзін са стваральнікаў партыі рэформаў. Кая Калас, якая сёння адна з такіх ключавых асобаў еўразвязе, яна з гэтай партыі рэформаў, якую ствараў Арне Віедла. Это чалавек вельмі мудры, ведае геапалітыку, ведае Злучаныя Штаты Амерыкі, Крэмль, увесь наш рэгіён, увесь свет. І ён кажа, звярні ўвагу на вось гэтыя перамовы. Вось што самае галоўнае. Хутчэй за ўсё, ЗША не пойдуць на тое, каб Расіі наносіць такую рашучую стратэгічную паразу, не будуць эскалаваць, зручнага моманту для гэтага няма. І, імаверна, будуць шукаць кампрамісы. І самы лёгкі кампраміс для Трампа и для Путина – это Лукашенко. Вот белорусская тема, она, конечно, входит в тему переговоров по Украине. Конечно же. Потому что вот Беларусь то, чтобы Путин как бы очень хотел бы себе сохранить, конечно. И поэтому это, конечно, является частью этих как бы возможных переговоров. И здесь вопрос тоже, а что вы предлагаете? Вот одна из возможностей, вот я много раз об этом сценарии говорил, что вот, дескать, вот был ликвидирован последний диктатор Европы. Это красиво звучит, как бы реально делать и показывать новое лицо. Вот видите, Лукашенко нету, есть новое лицо. Как бы последний диктатор ушел, последний Гаддафи Европы ушел. Так что, вот видите, это такая политика, конечно. И она вот сейчас обретает такая как бы возможность, что если они хотят это делать, хотят показывать какое-то что-то позитивное, то вот убирать Лукашенко – это позитив для всего мира. Как бы. Это не значит, что там в Беларуси наступает демократия или что-то такое. А им и не надо. Вот им надо именно показывать, что есть движение, как бы вот старые диктаторы уходят, понимаешь. Уже это позитивно для дипломатии. Поэтому вот это вот такая может быть. Шановні глядачі, што вы думаеце пра такі сцэнар да Арне Віедла? Я б да ягоных сцэнароў ставіўся б вельмі уважліва, асоба сапраўды разумее геапалітычныя працэсы, разумее стратэгічную ролю Беларусі і, дарэчы, верыць у Беларусь. Перамовы Трампа з Пуціним, Лукашенка разменная монета, в Беларусі як бы нічога не мяняецца, але насамрэч мяняецца, таму што рэжым персаналісткі, все заточана под Лукашенко. І, канешне, ён знікне, адкрыюцца вокны магчымасцяў. Няўжо вы думаеце, што лукашэнкаўскія эліты, яны зацікаўленыя ў анексіі Беларусі? Я крайне сумняваюся. Ёсць, канешне, пракрамлёўскія элементы, так, яўныя, ўжо відавочныя. Але зацікаўленыя ў незалежнасці, канешне, зацікаўленыя ў шматвектарнасці эканомікі. Бясспрэчна, нават у знешнепалітычнай шматвектарнасці зацікаўленая. Было шмат адэптаў Макея, там аднадумцаў. Зараз яны сцішыліся, маўчаць. Ну, канешне, там такія настроі дамінуюць, я абсалютна в этом перакананы. Але, на жаль, ёсць і іншы сцэнар, вельмі рэалістычны, які таксама трэба абмяркоўваць, і я неаднойчы абмяркоўваў у нашых відэа. Не проста так прэзідэнт Украіны Зеленскі на прайшоўшым тыдні виказався про Білорусь. Ви побачите, навесні, влітку або восени він буде розташовувати сили на території Білорусі. І багато європейців, може і Сполучені Штати, будуть говорити, що це залякування. Це залякування Польщі, залякування Литви і інших балтійських наших партнерів. Але ви побачите, він буде робити все, щоб втягнути їх. Він буде думати, як їх провокувати. Я не знаю, чи буде вторгнення, але в будь-якому випадку він таким чином затягне Білорусь в війну. Хоча, на мою думку, після того, як вони атакували Україну ракетами, вони вже були в цій війні.
Але їх люди – ні. І їх військо – ні. Поки що. Але Путін цього дуже хоче. Сябры, я разумею, что рознае по-рознаму ставяцца да прэзідэнта Украіны Зеленскага. Украінцы мужна змагаюцца, але з ворагам нумар 2 разабрацца не змаглі. Гэты вораг карупцыя. З'яўляюцца нейкія новыя алігархі. Шмат пытанняў да атачэння Зеленскага, так, як яны кіруюць дзяржавай. Разам з тым, все-таки гэта прэзідэнт, ён мае звесткі ад выведкі, і ён не проста так кажа пра Беларусь. А тое, пра што кажа Зеленскі, я расшыфроўваў у нашых папярэдніх відэа. Не проста так расейцы не пазбавілі Беларусь суб'ектнасці, хоць маглі взяць голымі рукамі. Значыцца, ёсць сцэнары, вот этой арэшнікі, ядравая зброя, ёсць у іх сцэнары задзейнічаць для гэтых мэтаў беларускі плацдарм, каб удар помсты ішоў у Беларусь. Прынамсі на ўзроўні сцэнароў. Зноў-такі, калі Захад будзе працягваць рабіць стратэгічныя памылкі, з-за якіх Расія умацоўваецца, яны не будуць распускаць сваю арду, яны не будуць згортваць вайсковую прамысловасць, асабліва, калі не атрымаецца дабіцца дэстабілізацыі расійскай эканомікі. Гэта новыя агрэсіўныя вайсковыя паходы з тэрыторыі Беларусі. Няма іншых варыянтаў па сутнасці. Сувалкаўская прастора, усходняя Польша, паўторны наступ на Кіеў, все это з тэрыторыі Беларусі. І калі некаторыя людзі думаюць, што вот Расія, саюзнік, што яны будуць да беларусаў ставіцца, як індыйцы ставяцца там да кароў, там свяшчэнная жывёла. Не, мабілізуюць мужчын і наперад у бой, так, на мясныя штурмы. Гэта таксама, на жаль, вельмі імаверны сцэнар разам з тым першым сцэнаром Адар Навіедла, які мы сёння абмяркоўвалі. Некалькі словаў пра праект «Пара». Сябры, зноў-такі, калі я абвесціў, што праект замарожваецца, было шмат фідбэку, было шмат інфармацыі з Беларусі, са мной звязваліся, што праект патрэбны і гэтак далей. Ну, разам з тым, як існаваць, калі вось няма фінансавання? У рынкавых умовах існаваць немагчыма сёння, все это разумеюць. Рэкламу ў праекце «Пара» ніхто даваць не будзе. Фінансаванне ад розных там фондаў, донараў, імплементараў. Тут таксама ты можаш страціць незалежнасць, таму што часам гэтыя донары могуць выстаўляць пэўныя умовы, якія не суадносяцца з тваёй рэдакцыйнай палітыкай. Таму фінансаваць незалежныя беларусацэнтрычныя праекты павінны самыя беларусы. Таму мы паспрабавалі, так, мы запусцілі это спонсорство ў Ютьюбе, платформа для збору донатаў. Для людзей, напрыклад, якія жывуць у Польшы, якія забяспечаныя, якія хочуць разам з намі рабіць гісторыю, но ёсць розныя магчымасці, напрыклад, накіраваць 1,5% гадавых падаткаў на дзейнасць неўрадавай арганізацыі. Мы маем фонд, называецца фонд «Парамедыя». Так, туды, там, праўда, дзейнасці фактычна не вядзецца, но такая магчымасць ёсць. Так, і мы зможам развіваць наш праект. Новая сцэнаграфія, новыя фарматы. Вот да нас звяртаюцца сябры, но трэба думаць пра кансалідацыю, пра аб'яднанне грамадства. А ці не прыйшоў час нам размаўляць? Няма нават пляцовак кшталту ток-шоу. Яўген, ты ж рабіў ток-шоу. Дык мы падрыхтаваліся ўжо для таго, каб аднавіць ток-шоу, выпускаць на праекце «Пара». Ёсць перспектывы росту ў плане праглядаў. Глядач 90% знаходзіцца ў Беларусі. Ёсць перспектывы, пра якія гадоў 5 таму нельга было марыць, так? Што з вельмі нізкімі бюджэтамі можна стварыць праект беларусацэнтрычны, так, які зможа стаць у будучым стейкхолдерам у беларускім медыйным полі. І калі вам цікава інвеставаць, далучацца, дапамагаць, таксама вырашаць рэдакцыйную палітыку, калі сыходзяцца нашы з вамі каштоўнасці, напішыце на e-mail, ён пазначаны ў апісанні да гэтага відэа, і давайце разам абмяркуем, як гэта можна было зрабіць. Сябры, я падсумую. Падсумую, што нам трэба пільна сашыць вот за гэтымі перамовамі Трампа і Пуціна. Будуць навіны, будзе сенсацыйная інфармацыя і датычна Лукашэнкі, і датычна лёсу Беларусі, і вокны магчымасцяў будуць.